Терра Марія, шляхам легіонера Марії. Хвала Єсусу Христу. Знову ми на землі Марії. І сьогодні зі Світланою ми запросили вельми цудовного чоловіка, який працює з душами чоловічими, святара, отця Віталія Сапегу. Похваляю Христос. І, напевно, я не помилюся, коли скажу, що земля Марії – гэта найперш чалавечае сэрца. Менавіта чалавечае сэрца Бог хоча в першую чаргу бачыць як зямлю Марыі. І Он не хоча, каб там прысутнічаў злы дух, каб там ва ўсёй хвале прысутнічала Святая Троіца, Отец, Сын і Святы Дух, і каб гэта сэрца праслаўляла Бога. Святы Людовік де Монфор кажа, што там, дзе ёсць Марыя, там няма злога духа. І гэта той пункт, тая мэта, накірунак, да якой паказвае нам святы Людовік де Монфор. І ён хоча, каб мы дасягнулі гэтай мэты праз поўнае адданне прысвячэння безаганнаму сэрцу Марыі. І вось на гэтую тэму мы хочам сёння пагаварыць з отцом Віталіем, закрануць вось эту деликатную зямлю, чалавечае сэрца і пашукаць тыя памылкі, перашкоды, которые нам перашкаджаюць цалкам належыць Марыі і праз гэта жыць хвалой Бога. Калі ласка, отец Віталій, дзялёмся. Я вітаю сардэчна ўсіх слухачоў. Сапраўды, как піша святы Людовік де Монфор, што Богородица мае у нашым жыцці, павінна быць у нашым жыцці, на жыцці хрысціяніна, мець важную роль. І як піша таксама, калісьці казаў Ян Павел II святы, што калі мы прымаем сына, то таксама прымаем маці. Толькі менавіта мы як бы сына прымаем больш адкрыта, становімся хрысціянамі, мы потым называемся хрысціянамі, то Марыю можам адкрыць праз нейкі час. Она больш, так скажем, схавана. Я бы сказал, нават так празрыста, тым пляне, каб ніякім разе не засланіць свайго сына. І толькі праз нейкі час, хто імкнецца духовна развівацца, а памятаем, што як бы сакрамент хрусту з'яўляецца брамамі уваходу ў хрысціянскае жыццё, у жыццё Святой Троіцы, Отца і Сына, Духа Святого, боскіх асоб, то менавіта адзін з сакраментаў, які, як піша Тамаш Аквінскі, з'яўляецца такім, ну скажем так, дапамогай духовному развіцці. Гэта менавіта называем сакрамент бежавання альбо канфірмацыі. То есть менавіта таксама, наколькі мы актывізуем гэты сакрамент, то есть вельмі залежыць ад нас. Вот таксама это тычыцца і святарства, і тычыцца таксама сакраменту сужанства. Вось мы тут удзельнічаем у ласцы, скажем. І менавіта вельмі часта ёсць такая ілюзія, што ну вось мы прынялі нейкі сакрамент, оно павінна дзейнічаць. І гэта называецца магічнае мышленне. Мы павінны разумець, што ў старажытнасці хрысціянства змагалася з такімі двумя такімі праблемамі. Это першую чаргу, што хрысціянства хацелі зрабіць, ну скажем так, на него глядзелі некаторая як нейкая філасофія, якая як бы надае нам сэнс жыцця, новая некая сістэма. А другая праблема гэта была ўспрыманне хрысціянства як некай новай язычніцкай рэлігіі. То есть, што было язычніцкай рэлігіі, язычніцтве ці паганстве, это было магічнае мышленне менавіта. Магічнае мышленне – это значит, што мы робім некія рытуалы, і менавіта нам павінна прыйсці, ну, скажем так, выкананне наших запатрабаванняў. То есть мы живем такой сёння у ракурсе спажывецтва. Мне больш падабаецца слово потребительство, то есть потреблять, скажем так. Вот я патрабую, скажем так, оно мне забаве хутка павінна прыйсці. Як бы цифровізацыя гэтаму спрыяе, што вось раз, два, і гэта хутка павінна быць за маё запатрабаванне выканана. То есть нема цярплівасці і разуменне таго, што гэта супрацоўніцтва з ласкай патрабуе не толькі часу, а нашых пэўных высілкаў. І менавіта у тым кантэксце, што мы праз нейкі час адкрываем Богородицу, мы разумеем, што Богородица таксама добра, калі адкрываем. Бо кажу, што Богородица, она как бы празрыста дзейнічае вельмі так ціха.
І калі мы адкрываем Багародзіцу, мы павінны адкрыць таксама крыніцу ласкаў, якую Багародзіца выпрашвае для нас. Але ізноў жа выпрашвае Багародзіцы крыніцу ласкаў, каб мы пачалі супрацоўнічаць з ласкай. Што такое ласка? Гэта, ну, скажем, приводится гратис, это латинское слово, это харис, это грецкое слово, старожитно-грецкое слово. То есть это что-то такое деликатное, докрональное до нас, что-то лагодное. Это, я бы сказал, такое божская сила. То есть, помните, в первой главе Евангелия Святого Иоанна есть такие слова, что Бог дал нам силы быть детьми Божьими. Вот это то. Это дается нам ласка, быть сильными у Бога. То есть его ласка. Але ідзе супрацоўніцтва таксама. То есть ад нас павінны быць нейкі высілак, нічога не даецца аўтаматычна. То есть Святы Павел таксама дакладна піша, што не прымайце напрасна, напружна ласку. То есть, можа, Бог дае ласкі, сілы духоўныя быць новым чалавекам, унутраным новым чалавекам, але мы можам іх марнаваць проста. І мы за гэта таксама несем адказнасць. То есть, калі Бог дае ласку, каб мы былі новымі людзьмі, мы разумеем, што нам увесь час трэба супрацьстаяць з гэтым светам. А свет сёння вельмі агрэсіўны. То есть мы бачым, як у нас увесь час апрацоўваюць з усіх бакоў, цифровізацыя, нашы галовы апрацоўваюць. То есть каб нам памяняць мышленне на босках, гэта трэба прыкладваць высілак. Гэта не так все лёгка. То есть выйсці з, скажем, з такого парадыгмы ілюзій і мар, каб наша духоўнасць стала краналася зямлі, скажем. Каб мы сталі новымі людзьмі, значыць, не толькі што мы усміхаемся лагодна, але мы пачынаем пладаносіць. Дзеля Христа пачынаем пладаносіць. То есть с Христом пачынаем пладаносіць. Это дзеянне ласкі. То есть некі момант есть на захапленне, ачышчэнне, змаганне, але потым прыходзіць такі, калі мы добра ідзем дарогай духоўнай, то мы пачынаем пладаносіць. І я вяртаюсь да сакрамента менавіта канфірмацыі альбо абмежавання. Гэта сакрамент, які мы можам з Духом Святым, з Господом Духом Святым разам активізировать. То есть это пачынаецца развіццё духоўнае. І ад нас тут залежыць, наколькі мы ўдзейнічаем. І тут така, зверніце увагу, калі мы кажам пра Багародзіцу, то Багародзіца часто, особенно в апошніх часах, показывается на іконах разом з Духом Святым. То есть з Духом Святым значит, што дзе Багародзіца там 100% прысутнічае Духа Святого, Господа, третьей особы Святой Троицы. І гэта для нас такі вельмі важны знак, што тут так мы можам ісці гэтай дарогай не без памылкі. То есть сёння таксама такі знак часу, што у нас вельмі шмат ерэсяў. То есть у іх просто гэта ерэсі, они все активизировались сёння. Ілюзій вельмі шмат. То есть, я бы сказал, ідэалогіі вельмі шмат. Як калі хтось мае таку, скажем, неузмацнённы разум, то есть не прапрацованы, як лёгка памыліцца ввогуле, як лёгка памыліцца, і здаецца, што ты з Богом, а можа быць не з Богом. Здаецца, што ты павінен быць з крыніцай ласкай, а можа быць без ласкі. Таму, калі мы кажам пра Багародзіцу, гэта такая пэўненая дарога, канкрэтная дарога, каб нам сцягваць ласкі, якія нам сёння патрэбны, вельмі патрэбны. То есть мы можам менавіта пра заступніцтва Багародзіцы, а як бы сын не ў стане адказаць, то есть, кажам, пра саму тры асобы святой боскай, што Багародзіца найбольш заслужаная. То есть она как бы набліжэй трона боскага, то есть найбольш сцягвае нам ласкі, які нам сёння асабліва патрэбны. То есть таму піша святы Павел в одном из своих листов, что менавіта там, где павялічыўся грэх, там еще больше разлілася ласка. То есть, але гэта не ласка так, что она аўтаматычна всплывае. Мы павінны ее таксама разумець, что трэба прасіць. То есть разумець, где крыніца ласки, і хто нам можа дапамагчы, таксама сцягваць нам усім патрэбныя ласки. Дякую, вялікі. Так, я с вами таксама згодны, што вось такі падыход магізма, да тых благословенстваў, які мае касцёл для кожнага з нас. І ён не дае гэтым ласкам пранікаць у наше жыццё. То есть Дева Марія, яна найперш, вось нашы паездкі Меджугор'я для мяне, адназначна Маці Божая там Меджугор'е заўсёды заклікае толькі да аднаго, каб мы адкрылі сэрца на ласку Божую, на Святого Духа. И отец Виталий, я хочу вас пытать, вы не будете адмаўляць, калі я скажу, что нас познаёміў святы Людовік де Монфор? Ніякім разе, бо мы бачым, што Господь Бог мае свае пляны, і мы толькі можам пачаць адкрываць яго пляны и супрацоўнічаць. Так, это правда. Мы, скажу шчыра, што познаёміліся з Владимиром на одной з пілігрымак з Мінска ў Буцлав, і я тады, вось, уже быў таксама, как вядома, што ў пошуках,
І недавно прочитав, пам'ятаю так само, трактат Людвіга Грінгонда Монфора. І якраз просто на перерывниці ми зустрілися з Володимиром, де він просто так задав мені таке питання, як я ставлюсь до цієї книги. Так, криху це таке було шпіонське питання. Я його задав, йому самому задалося. Я сам потім довго патрицю чухав, чому іменно там гэтым спытаўся. Нас так расселілі ў Альковічах, паселілі знаёмыя ў адной хаце, там некалькі легіянераў Марыі, і там таксама начаваў отец Віталь. Калі я праходзіў побач, то я мог десяткі розных пытанняў задаць, як там ваши ногі, там як вам ідзецца, гэтак далей. Вось, і у вас цудоўныя канферэнцыі, але я спытаўся, а ці чыталі вы Людвіга де Монфора? Потом пачуў патыліцу, падумаў, чаму я гэта спытаўся. Отец Віталь так сидіць з кніжкай у руках і так зрабіў, вось зараз чытаю. Вось, і ўсё на гэтым. Але мяне эта пілігрымка вельмі закранула. Я скажу честно, что это была адзіная пілігрымка ў маім жыцці, калі я на канферэнцыях не засынаў. Я тады подумал, вот доба мне такого духовного кіраўніка, але дальше я уже не наглеў, не прасіў Бога, бо канскраваныя асобы гэта яго ўласнасць. Тым не менш, мы праз некалькі гадоў паехалі ў Меджугор'е, і адной з першых пілігрымак у нас не было святара. Мы маліліся, каб Бог даў духовного кіраўніка для нашых пілігрымак. І калі мы прыехалі ў Меджугор'е, зноў сустрэлі там отца Віталя. І з таго часу ён стаў нас суправаджаць в этой пілігрымкі. Вось такія благословеныя моманты. І яшчэ узгадаю такі фрагмент. Калі мы адзін раз былі ў Меджугор'і, у нас быў адзін вольны дзень, калі кожны мог па сваёй праграме правесці час. Я ў гэты дзень пайшоў на падбурдок, каб памаліцца ружанец. Калі я падняўся, прыйшоў аж да статуі, я бачыў, там стаіць отец Віталь. І якраз толькі калі я да яго падышоў, ён павярнуўся і сказаў, вось я прашу 33-дзённую падрыхтоўку, прысвяціўся тут Багародзіцы. Вось. Таму Людвіг де Монфор быў тут усюды. І насамрэч для нас, я думаю, для Святланы, гэта вялікі падарунак, святар, который ідзе гэтым шляхам, бо Святлана таксама вялікія перамены адбыліся ў адной з такой пілігрымак. Вось. Можа падзеліцца троху сваім досведам де Монфора і таго, што вы пачэрпнулі з гэтай кнігі, з яго вучэння? Я думаю, што нам сёння варта асабіста пачаць чытаць проста. Гэта вельмі глыбокая духовная кніга. Таму ее нельга прачытаць адразу. Ее трэба чытаць і разважаць. І я бы сказал так, што мне здаецца, што гэта кніга, сёння духовная кніга, выкрывае сённяшні кантэкст таксама, які мы жывем. То есть я уже паўтаруся, об этом казаў, што мы жывем, калі у нас шмат розных ідэалогій, ересяў появілася менавіта, што у нас, я бы сказал, такія в тым пляне, што духовна цяжкія часы. І мы сёння уплывае таксама гаджеты, цифровізацыя, такую расслабленасць нашого духа. Мы так расслабляемся. І нейкім чынам мы таксама шукаем такого некае комфортное хрысціянства. Давайте скажем шчыра, што манаства таксама появилось тады, калі большасці манаства появілася, людзі пачалі адыходзіць у такія схованыя месца, на пустынныя месца, тому што в 313 годзе менавіта хрысціянства стало афіцыяльным дзяржаўнай рэлігіяй, таму ёсць уже скончыліся пераследаванні. І менавіта калі скончыліся пераследаванні, то большасць людзей разумелі, што для духовнага жыцця з'яўляецца пагроза не пераследы, але з'яўляецца комфорт. Калі не пераследуюць, то найбольш асрабляецца дух. І то есть комфортное хрысціянства, гэта, можна сказаць, можа быць такой ядам, труцізнай для хрысціяніна, калі ён сам ад сябе не патрабуе. Калі он сам, скажем так, не выходзіць некое такое больш, я бы сказал, интенсивное духовное жыццё. То есть мы сейчас павінны разумець, што патрабуем самадысцыпліны. А прачытваць знакі часу, то есть я не буду распаўсюджваць, Людвіг де Монфор кажа, што прыйдуць такія часы духовна цяжкія, калі мы мары будзем асабліва патрабаваць, бо она нам будзе сцягваць для нас, мы не только будзем разумець рэчаіснасць менавіта, але будзе падсцягваць нам патрэбныя ласкі.
Я бы сказал сегодня, что коли вот контекст духовный, який мы живем, то мне здаецца, что мы сегодня как бы у нас вот стары запавет, вот он как бы его такое міні-паўтарэнне вось розных падзеяў. Вот я, скажем шчыра, бачу таксама як бы часы Ноя, скажем. То есть мы часы Ноя, что нас так заливае грэх увесь бакоў. Грэх прославляется. Что такое грех? Это непорадок, это порушение духовных Божьих законов, это закону любови, которые Бог дал нам. То есть это не только порушается, а это еще нахваливается, это еще прославляется. И, конечно, еще раз, как мне разуметь, что Бог для нас добро, любовь, может легко погубиться. Вот это мы, как бы, Мария является таким новым ковчегом для нас. Вы зверните увагу, мы нават летании лаританской молимся, что Мария является ковчегом для нас, ковчег заповету. А ковчег, ведомо, что это так само носили на пустыне, вот именно это такой ковчег носили на пустыне, это так само был такой прообраз Иисуса Христа. И то есть это идет, когда мы поглядим, старый заповет, шмат чего повторяется сегодня такой такое паўтарэнне. І я таму называю, што гэта нелёгкія духоўныя часы. Здаецца, як бы мы сёння не галадаем, здаецца, у нас больш-менш камфортнае жыццё, але духоўна нелёгкія часы. І таму, калі мы, яшчэ раз паўтарусь, я не магу, не маем часу перасказваць Людвіга Григорія Даманфора, я просто запрашаю чытаць як разважанне. То есть сёння адна з такіх праблем, такая сур'ёзных праблем, гэта вельмі шмат ментальных расстройств. Ментальное расстройство может так само выражаться того, не только что мы кажем про семью, там, але то и такие патологичные зносины поміж людьми, але то, что мы нават сегодня не маем часу спыниться. Мы не маем часу штосьці разважить. Мы не маем часу, ну, скажем так, побыть сам собой и, скажем, с Господом Богом, крыху, скажем, васцінніка сузірання, захаплення стварэннем, скажем, і неяк больш асэнсаваць сваё жыццё, глыбей паглядзець на яго. То есть, ну, мне здаецца, еще раз повторюсь, что нам, як і знак часу, як сёння бы таксама Людвіга Григорія Даманфора я вкрываю, это тое, што мы ў гэтым поспеху жыцця губляем, што перспектыву вечнае жыцця. У каким сенсе? Бо мы не как бы губляем то, что мы люди смертные, а смертность может быть смертью в кожной хвилине. Это значит, что наше життя скончится, может скончиться в любой момент, и что наше життя будет подытоживаться. Это не просто так мы живем. То есть мы все весь загоняемся в некие суетливости такой живем, а самое время часто, мне здається, сегодня самое головное пропускаем. Именно это такая как бы медитация, спынение на своем житті, знайти такий час, как побыть с Богом один на один, сам на сам. То есть не разуметь, что мы не одиноки в этом свете. То есть это все, что вот так само мае, ну, скажем, дачыненне духовности Людвіга Даманфора. То есть открытие так само небесного валадарства, открытие небесного воинства, открытие небесной армии. То есть то, что нам приносит радость. Сенс життя, а з гэтым таксама радасць. То есть это таксама плод Святого Духа, это один из них это радость. Мы перед этим крыху с Владимиром размаўляем, кажется, что проявлением это, что святость человека, что он с Богом, это радость. Так, это сапраўды так ёсць. То, что человек уже с Богом. Радостью Духом. То есть, что человек с Богом, он выконвае его волю, как бы живе с Господом. Это так само его радость, якую как бы не в стане, это духовная радость, якую не в стане ничего наполнить, и коли мы не отдамо ничего забрать. И вот звездаванне, да, падзеі звездавання якраз про гэта сведчыць, что радуйся, Мария, да, ласки полная, да, то есть Мария радовалась, потому что она была полная ласки. И после она размаўляла с Альжбетой, что «Узрадовался дух мой, Богу моим збаўцам». То есть вот это и прысвячэнне Марии это першую чаргу таемница звездавання, калі Бог хоча кожнага з нас напоўніць усёй поўняй ласки, як ён напоўніў Марыю, калі мы з ёй з'яднаныя. І вось мы таксама з вами на эту тему казалі, што святасць, вы казалі, да, што святасць гэта раскрыццё таго поўнага патэнцыялу, который мае кожны чалавек. То есть кожны чалавек павінен себе цалкам реалізаваць. Ось да. Я зараз цалкам транслірую ваши словы. Да, так ёсць. Не таму, што я іх запомніў, а таму, што яны адклаліся ў сэрцы. І, напэўна, тут тоже дзейнічае Марыя, бо Марыя складала ўсе словы, которые казаў Езус у сваё сэрца. Напэўна, праз вас говорю Езус, а праз мяне дзейнічала Марыя. Вось. Ну, будем спадзявацца. Я думаю, что на эту тему у нас шмат Светлана можа сказаць, бо яна шмат разважала вось над з гэтай размовай Габрыэля з Марыяй.
Ну, ведаеце, мне цікава было вас слухаць. Я адношуся да тых людзей, што тычыцца вось гэтага 33-дзённага пасвячэння, што трэба ўсё-такі прачытаць спачатку кнігу де Монфора. Бо калі мы гэта тэарэтычна робім, калі мы гэта робім неяк нам кто-то трэця асоба расказала, а мы тут зараз зробім і будзем прысвячацца. Нават Людовік Гриньон де Монфор у сваім трактаце ён кажа, што гэтае прысвячэнне не павінна мець масавага характару, бо яно не будзе тады сапраўдным, бо гэта такая вельмі асабістая і тонкая і глыбокая рэч, якая ідзе ўзрастанне душы. Вот тое, што мы казалі, што у нас няма вось гэтай працы над сабой, над сваёй душой і духам. І вось я думаю, што нам трэба браць вось гэтыя кавалачкі з Гриньона де Монфора і вось іх разбіраць на такіх перадачах, калі ёсць такая магчымасць. І вось у мінулы раз мы так вот трошачкі гэтага краналіся, што сам де Монфор ён вызнае, што асноўная мэта прысвячэння Марыі гэта пазнанне Езуса, і па сутнасці вся гэтая падрыхтоўка, яна вядзе да таго, каб мы пазналі Езуса, хто такі Езус, хто ён для мяне і хто я у гэтым усім, так? І вось Людовік Гриньон де Монфор ён кажа: калі нашыя самыя святыя пабожныя практыкаванні не вядуць нас да гэтага патрэбнага і плённага памірання сябе, свайго я, свайго эга, яны будуць непатрэбнымі. То бок, калі я не імкнуся ад чагосьці, тое, што у англійскай мове есть такое myself, self-made man, да, то есть сам сабе зрабіў, так, вот этот self, сам себя, да, то бок вось гэтая частка, калі я не магу адказацца ад этого, так, то які трон я будую? Я свой трон будую у сваім нават служэнні, так, сабе трон, сабе карону, ці я ўсё ж такі паміраю дзеля сябе, і ўсю славу, гэтыя амбіцыі, то есть у мяне яны не нівеліруюцца, я аддаю гэта ўсё Богу і сажуся з ім побач на ягоным троне, як бы, як это сказаць, напаўняюся ім, то есть яднаюся з Богом, так. І вось де Монфор так і кажа, што наша справядлівасць стане забруджаным самалюбствам і нашай асабістай воляй. І тады Богу будуць агіднымі ўсе нашыя нават самыя вялікія ахвяры і ўчынкі. І тут вось мне прыйшлося акурат да гэтай тэмы пасланне апостала Петра. Гэта ён вызначае у першым пасланні, то другая глава пачынаецца з гэтага, што ён вызначае такіх як бы топ-5 рысаў, якія трэба пазбавіцца, каб распачаць шлях наогул разумення Бога і, як это сказаць, пазнання Бога, так? То бок ён кажа, што не павінна быць злосці у хрысціяніна, не павінна быць падступства, гэта каварства па-руску, крывадушнасць, зайздрасць і зласловие. Ён вызначае, што гэтыя ўсе топ-5 я назвала гэтых рэчаў, яны не дазваляюць нам наогул увайсці, распачаць гэты шлях пазнання Бога. І далей ён кажа, што як нованароджаныя немаўляты жадаць чыстага малака слова Божага, каб пра слова ўзрастаць да збаўлення, бо вы скаштавалі, што Бог міласэрны. Тут можа так трошки складана, але сутнасць, вось як я зразумела, што нованароджаны немаўляты. То есть, калі мы пазбаўляемся вось гэтых усіх, мы як бы абнуляемся, становімся на першапачатковы ўзровень і пачынаем пра слова Божа ўзрастаць у Богу. То есть, калі яно пачынае нас напаўняць замест таго, ад чаго мы пазбавіліся. Вось, і тады гэта прыводзіць да таго, што мы пачынаем ўзрастаць менавіта у Богу, і пра гэта кажа де Монфор. І далей то, што вось як я для сябе разумею, што ёсць
справа, якую выканаў Езус, ну то бок ён збавіў людзей, то есть гэта была яго мэта збавіць усіх людзей. А ці ўсе людзі збаўленыя? Не. Бо збаўляюцца толькі ты, які вызнаюць Хрыста за збаўцу Сына Божага. То есть ты, якія, ад якіх, ну то бок ёсць праца, якую Езус ужо зрабіў дасканала, а ёсць наша праца. Бо калі мы не ўзрасцём у гэтым разуменні, калі ў нас няма гэтага асэнсавання, што гэта адбылося, і калі мы на ўсіх узроўнях сваёй натуры, дух, душа, цела гэта не разумеем, то мы як бы тое, што апостол Павел кажа, не ўзрастаем вось у гэтым збаўленні. І таму вось гэтая праца разумення Езуса, вось Людовік де Монфор вось пра гэта кажа, што трэба памерці для сябе, для вот этого self, для этого эго. Напэўна, нават гэта будзе больш. Тады чалавек, дарэчы, калі ён памірае для свайго эго, ён становіцца шчаслівым. Тады гэта месца займае Бог, да? Святы Дух, а ён нічого, кроме радасці і шчасця, не прыносіць. Отец Віталь, сестра Святлана, вам вялікі дзякуй, але найперш пані Марыя, которая сярод нас прысутнічае, і Духу Святому, который праз нас, праз яе заступніцтва дзейнічае, бо сапраўды вось гэта вельмі глыбокая тэма, чым казаў отец Віталій, што такі магічны падыход да тых скарбаў, якія дае нам касцёл. Бог дае праз касцёл скарбы, але падыход становіцца магічным, таму што хрысціянства становіцца павярхоўным. Яно нешчаслівае. Яно пачынае шукаць гэта шчасце у матэрыяльным фізічным камфорце. І проста, калі хто слухае, глядзіць эту перадачу, проста хвілінку цішыні і разважання на гэтую тэму, да? І зварот да Бога. Пане Боже, скажы, што мне зрабіць, каб заглыбіцца ў Цябе і стаць па-сапраўднаму шчаслівым, да? Сёння нам Бог прапануе пасябраваць з Марыяй, да? Мы на эту тэму казалі. І давайте празважаем гэту тэму, шаноўныя слухачы, гледачы радыё Марыя. Думаю, што наша перадача на сёння завершыцца. Шмат гаварыць не будзем, наперадзе яшчэ шмат сустрэч. Папросім отца Віталія, каб ён сказаў нам некалькі слоў, благословіў. Я думаю, что сегодня так само мы, христиане, потребуем мужности и отваги. То есть такая розница поміж мужностью и отвагой, то, что мужность мы у стане зносить неприемности разные, переследы, быть терпеливыми, а отвага это переодолевать тяжкости, как согнуть некие добрые меты. И христианство без мужности это христианство без ласки. То есть, когда мы не боимся сведчить, там, где треба сведчить, то мы этому так само ласки. И я, конечно, как всем скажу, жадаю, как быть христианином мужным. Как быть в том добром сенсе радикальным. То есть, в добром сенсе радикальным значит выбирать радикально правду, то есть Христа это значит правду. Жить у правде. Есть такая справа, что мы боимся правды, альбо мы любим иллюзии, подманы любим, самоиллюзии любим. А вот жить у правде это значит, что мы это жить, возрастать до полноты. До полноты життя, і ось ми з повнотою життя йде так само і радость. І зрозуміння, що моє життя сповняється. Это, мне здається так само, що менш було б у нас різних розстройств, не такой, і не смаком наше життя, коли б ми старалися жити у правді. Тобто нам Господь до гэтага клича. Жить у правді, жить отважно. Нехай вас всех благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, Дух Святый. Аминь. І мы і не развітваемся, бо наперадзе нас яшчэ чакае першая пілігрымка ў Буслаў. Яна будзе называцца шляхам да Монфора. І отец Віталь згадзіўся быць духоўным кіраўніком гэтай пілігрымкі. Вось гэта кароткая размова там будзе працягнутая. Вось таму, хто зацікавіўся гэтым шляхам да Монфора, у зямлю Марыі, калі ласка, пад відео будзе ў апісанні нумар тэлефона, па якім можна запісацца ў гэтую пілігрымку. Павядзе нас усіх у
землю Марії путеводная зорка. Ночи моей души, сярод океана безмежного, где штормы и рвуть корабли, и хмары наводят жах, зазялая нам зорка путеводная, и я плыву, страчваючи страх, бо там, где Мария, там любовь, там мой Спаситель, там мой дом. Мой шлях доверуя Тебе, молодака небесов, как разом с тобою войти в землю обетованную, где спеют плоды Божьих виноградниках, где всем живем милосердностью. Бо там, где Мария, там любовь, там мой Спаситель, там мой дом, бо там, мой Спаситель, там мой дом, там мой дом, там мой дом. Терра Марія, шляхом легіонера Марії.